Вёска Лужки, Шаркаўшчынскі район, Витебская область, Республика Беларусь. Будзе горача у лютым, калі мне будзе ў ліпені халодна, калі ў натоўпе будзе мне самотна, глядзі, не забывайся на мяне, спявай мне песні пра каханне, пра каханне, пра каханне, пра каханне. Калі за мною прыйдуць санітары, Вёска Лужкі, панове, яна раскінулася на берагах вось гэтай цудоўнай рэчкі Мнюты. А ўпершыню згадваецца Лужкі яшчэ аж на пачатку 16 стагоддзя. А больш дакладна, панове, у 1519 годзе. І належала тады гэтая вёсачка вельмі такому знакамітаму і слаўнаму беларускаму роду сапегаў. І думаю, паважанае панства, што паны сапегі, неаднойчы з вудамі прыходзілі сюды вось на бераг рэчкі гэтай, ды лавілі тут карасёў, лінёў ды шчупакоў. А таксама вось у такія жаркія летнія дні любілі пакупацца ў гэтай вось прахладнай чыстай вадзе. Весновой жмени на поли, зерно кладется розно, и норы ведают зяры, и птушки мают гнезды. Сапегам, панове, Лужкі належалі аж на працягу амаль 2 стагоддзяў. А пасля яны ўжо пачалі пераходзіць з рук у рукі. На гэтых вось лугах сена касілі то адны гаспадары, то другія гаспадары. Хто Лужкі набываў за грошы, а каму яны пераходзілі за жонкаю, у пасах. І вось урэшце рэшт тут з'явіліся добрыя дбайныя гаспадары, пры якіх Лужкі сталі адным са знакаміцейшых месцаў вялікага княства літоўскага. Тут у Лужках, панове, пачынае ўладарыць не менш знакаміты род, чым сапегі, беларускі род жабаў. Гэты род адносіўся да герба Касцешы. Гэты герб выглядае вось так. Да гэтага герба, панове, адносілася раней больш за 200 радоў Беларусі, Украіны, Літвы і Польшчы. І вось свой пачатак род жабаў бярэ ад недзе з пачатку 15 стагоддзя смаленскага баярына Канстанціна Жабы. А вось на пачатку 18 стагоддзя вось тут пачынае ўладарыць ягоны нашчадак Харунжы гусарскай Харугвы, пасол на Соймы, а таксама кашталян брэсцкі і полацкі Валерыян Жаба. І вось полацкі кашталян Валерыян Жаба, панове, ён прывозіць у Лужкі розных рамесленнікаў, надае ім тут зямлю, шматлікія ільготы, пазбаўляе іх прыгону, пасля ад караля дабіваецца для Лужкоў статуса мястэчка. І Лужкі, панове, становяцца мястэчкам і рамесленскім цэнтрам усёй акругі. Тут жывуць і шаўцы, краўцы, кавалі, ювелірныя майстры. І з усёй акругі народ, канешне, ідзе сюды, каб набыць розныя рамесленскія вырабы. І Валерыян Жаба дабіваецца для Лужкоў яшчэ і правядзенне тут кірмашоў 2 разы на год. 25 студзеня і 8 верасня. І кірмашы тут, панове, ідуць не тое, каб там дзень-два,
а кожны кірмаш па тыдню. А гэта, як вы самі разумееце, спрыяе эканамічнаму росквіту мястэчка. Гэты касцёл, панове, з'яўляецца помнікам архітэктуры віленскага барока, і яму ўжо больш за 250 гадоў. У сутарэннях касцёла раней знаходзіліся астанкі фундатараў касцёла, таксама уладароў Лужкоў. І вось што цікава, кажуць, што падчас Другой сусветнай вайны на тэрыторыі касцёла, якраз пад сцены касцёла, упала некалькі авіабомб, і ні адна з гэтых бомбаў не ўзарвалася. А падчас савецкай улады касцёл гэты быў зачынены. І вось мясцовыя жыхары расказваюць, што з касцёла быў вывезен цэлы грузавік старажытных абразоў, і ён быў адвезены ў полацкі музей. А таксама адсюль было вывезена 12 мармуровых апосталаў. І вось мясцовыя жыхары, яны неаднойчы ўжо звярталіся, каб ім вярнулі іхнія святыні. Яны жывуць надзеі, што ўсё ж такі іхнія 12 апосталаў будуць вернуты ў родны касцёл. У якой бы краіне свету, панове, вы не былі, і з якога боку не дуў падарожны вецер, не забывайце, што ў вашым падарожжы вам на дапамогу заўсёды прыйдзе мабільная сувязь кампаніі МТС. Да пабачэння, паважаныя, да сустрэчы праз тыдзень.